Далей буквы G і S гэта першыя буквы стваральнікаў увогуле гэтага футбольнага клуба Георгія Чтанавы, буква G і буква S яшчэ аднаго стваральніка. Працягнем, напэўна, пра суперніка пасля атакі Крумкачова, бо цікавы момант у Гоцмана, і Гоцман забівае. Першы гол ёсць. Гэтыя жоўтыя карткі, якія мы зараблялі цягам гэтага сезону, не будуць мець ужо нейкага значэння. Гэта добра, канешне, добра. Зараз Крумкачы вось так крыху сумбурна атакуюць, але захоўваюць мяч. Артём Варанковіч, можна стрэліць, можна даць. Мяч у нас, Старыкаў на Гоцмана. Гоцман, што прыдумае Гоцман? Гоцман, здаецца, прастрэльваў, але на такі момант уварочваўся Абазі, нігерыйскі легіянер ад мяча, але не ўвярнуўся у спіну мяч яму трапіў. Зараз з мячом Крумкачы, Арбгаджыеў на Гоцмана, Гоцман штрафной. Калі ў нас зараз такія супернікі, канешне, трэба прэсінгаваць у такіх матчах. Владзімир Фоміч Бушма казаў, што нельга падыходзіць да матча вось гэтых апошніх, як таварыскіх, нават нягледзячы на тое, што мы ўжо чэмпіёны, і вось зараз мой тэзіс проста пацвярджае Аляксей Варабей. Прабег праз усё поле і уварваўся гэты момант, цудоўна рэалізаваў, цудоўна, хладнакроўна, 8-й гол Варабя ў сезоне, лік 1-1. Вось так, пад мае словы пра тое, што нельга недооцаніць суперніка, супернік гэта даказвае. Уладзіслав Марозік, чарговік, вельмі медленно Марозік гэты мяч працоўвае і губляе моманты. На жаль, вось няма ў нас нападніка, які б хладнакроўна гэтыя моманты вырашаў. Таму момантаў трэба ствараць шмат. Вось, здаецца, ствараем чарговы, і што Марозік зноўку на месцы Бердыяў і адпрацоўвае ў абароне GGS. Але ж адна з гэтых контратак голам ужо скончылася, нягледзячы на тое, што, здаецца, маюць перавагу Крумкачы па гэтай гульні. Гоцман, перадача на Варанковіча, Варанковіч на Баранова, Баранова трэба вырашаць. Вось гэтым перманентным пошуку у апошнія матчы нашай тройкі абароны на фінальны этап. Пакуль неяк вось усе варыянты, якія былі пасля сходу Букінэджа з Крумкачом, вось усе варыянты тройкі абароны, якія мы бачылі, усе так сабе, шчыра кажучы. І вось сёння больш такіх момантаў, як у моманце з прапушчаным нами галом, магчыма, тады Бушма неяк ужо футбалістам выкажа сваё меркаванне аб іх гульні. Спадзяемся, больш не прапусцім, канешне, сёння, бо вельмі шмат Крумкачы прапускаюць у апошніх матчах, вельмі шмат суперніку пазваляюць. Трэба забіваць болей, чым супернік у гэтым сутнасць гульні ў футбол. І вось зараз чарговы момант, і Давуд Арбгаджыеў забівае, здаецца. Стукаецца з мячом, вельмі дапамагаюць на імітацыі, вельмі высока сёння дзейнічаюць. Так і трэба, канешне. І вось зараз зноўку Давуд Арбгаджыеў бежыць наперад. Арбгаджыеў, трэба тут вырашаць момант. Арбгаджыеў на Варанковіча. Гол! Забіваюць Крумкачы, але становішча па-за гульнёй. Разумеліся, Мікіта Кухцік, канешне, таксама шмат пытанняў вызывае ў апошніх гульнях. Ладно, пакуль што атацы Крумкачы, Варанковіч. GGS паспелі вярнуцца, каму гэта трэба было. І здавалася пачаць сваю атаку, але хутка Гоцман яе перарывае. І вось зараз Марозік на Старыкава, Старыкаў на Арбгаджыева, Арбгаджыеў штрафной. Што, будзе біць Арбгаджыеў. Адзін з выканаўцаў нашых стандартаў, такіх штатных. Старыкаў не падаў, Старыкаў перадача на Коскі, а вось Коскі ўжо падае на дальнюю штангу. Радзівонаў трэба вырашаць, і Радзівонаў вырашае. Пасля барацьбы на дальняй штанцы, это першая гульня за Крумкачы можа быць. Абавязкова пра гэта пагутарым яшчэ пасля. Зараз Варанковіч. Шэраг гульцоў, якія на лаўцы сёння ў камандаў, у другім тайме пагутарым з вамі. Цікава там. Старыкаў зараз на Марозіка. Марозік не вырашае, але працаваў, і ў выніку Баранаў ўжо з мячом. Баранаў на Старыкава, Старыкаў на Коскі. Тут без фола гуляе GGS, але працягваецца наша атака. Марозік у штрафной пляцоўцы суперніка. Марозік на Старыкава, Старыкаў б'е яго за межы поля. Адразу пасля вынасу Бердыева перахоплівае мяч Гоцман. На Міката, Старыкаў, Дабішук на Радзівонова. Радзівонаў
Радзівонаў б'е здалёк, дае свісток на перапынак. Лік 3-1, крумкачы пакуль што перамагаюць. Цікавы жэст, таксама абавязкова штосьці цікавае раскажам. Вось зараз Зміцер Мацкевіч з мячом, добра аддаў на Алексея Воробья. Алексей Воробей добра бяжыць, Алексей Воробей, выхад сам насам з Кудзіным. Гол 3-2. Мікіта Кухцік проста неяк прабег збоку ад Воробья. Працягнем пасля нашай атакі. Магчыма, лік 4-2 зробім. Коскі на Міката. Коскі! А вось гэта выдатна, а вось гэта прыгажу. Джэс Юнайтед губляюць мяч, але тут Дабішчук будзе хуценька мяч уводзіць. І вось Марозіка шанец. Марозік, Владзіслав Марозік трэба вырашаць. Я не разумею, гэта быў стрэл ад Марозіка, гэта быў пас ад Марозіка. Але, вось так Марозік мяч адправіў. Неяк так крыху паралельна браме. І будуць для гэтага галоўнай перашкодай. Канешне, розныя дублі ёсць там. У другой лігі таксама разумеем. Казека, якая такая перадача на Марозіка. Казека первым, у выніку першы на мячы Цвяткоў. Ну і добра, атакуем. Вось Казека, Сергей Васильевич Казека. Казека, ну што, вось жадаю я нейкае галявое дзеянне ад Казекі сёння. Пабачыце яшчэ? І, ну што, Баранаў не забіў. Варэнік аддае галявую перадачу на Ростислава Серага. Кажу, іншае ў мяне меркаванне, але разумею, чаму вы Арыбгаджыева сёння выбіраеце. Тройніч зараз з мячом, Тройніч на Цвяткова. Цвятков ужо так наперад далёка пабег. Бараную Казеку, Казека... Я, конечно, пракаментую яшчэ гэты момант, калі ён скончыцца.